Лаўрышава – адзін з самых старажытных духоўных цэнтраў Беларусі. Праваслаўе сюды прыйшло яшчэ ў 13 стагоддзі. Тады ж на гэтым месцы і заснавалі мужчынскі манастыр. Адным з насельнікаў прытулку быў вялікі князь літоўскі Войшалк, сын Міндаўга, заснавальніка дзяржавы. Цэнтр ВКЛ таксама знаходзіўся ў Лаўрышаве. Доўгі час першапачатковае месца манастыра заставалася невядомым, і гэта была адна з галоўных таямніц нацыянальнай гісторыі. Падмуркі першых манастырскіх збудаванняў знайшлі 5 гадоў таму. З той пары штогод на гістарычных землях вядуцца археалагічныя раскопкі. Паступова, год за годам, тут знаходзяць і старажытныя манеты, і матрыцу пячаткі, і мноства больш дробных манастырскіх рэчаў. Пасля археалагічных раскопак мінулага сезона, калі ў храме была знойдзена раней невядомая крыпта з саркафагамі, у планах на бягучы год былі пошукі 3-го царкоўнага падвала. З гэтай мэтай была зладжана дадатковая археалагічная экспедыцыя ў жніўні, падчас якой быў знойдзены ўваход у памяшкання. Аднак у сувязі з тым, што не стала навуковага кіраўніка, работы вымушаны спыніць. Адновяць археалагічныя раскопкі ў наступным годзе. Для доктара гістарычных навук, геральдыста, археолага і гісторыка Сергея Рассадзіна Лаўрышава стала галоўнай тэмай навуковых даследаванняў. Адна з задач была выканана – знойдзены святыя мошчы. Па папярэдняй версіі заснавальніка прытулку святога Елісея Лаўрышаўскага. Планавалі дакапацца да пячаткі Войшалка. Дазвол на правядзенне археалагічных раскопак на бягучы сезон быў атрыманы ў Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Летом, в разгар археалагічнага сезона, атрымаць новы дазвол за такі кароткі час немагчыма, то мы вырашылі, каб наша група ўжо сабраная і гатовая да экспедыцыі не прапусціла гэты сезон, арганізаваць валанцёрскі лагер гісторыка-пашуковы пры манастыры. Вядома ж, гаворка пра раскопкі не вялася, таму аб'ектам работ на бягучы сезон абралі старую частку могілак вёскі Лаўрышава. Не выпадкова, бо згодна з архіўнымі крыніцамі Лаўрышава гэта манастырскае сяло. Спачатку ўзнік духоўны прытулак, а потым вакол яго сталі пасяляцца людзі. Значыць, і могілкі найперш былі манастырскімі. Потым яны сталі агульнымі і для святароў, і для вяскоўцаў. Калі паломнікі прыязджаюць манастыр, ім кажуць, што манастыр заснаваны ў 13 стагоддзі, канешне же, людзі хочуць убачыць штосьці з гісторыі манастыра. І калі знайсці старыя манастырскія могілкі, гэта таксама то месца, якое можна паказваць людзям. Манастыр існуе больш за 500 гадоў. Зразумела ж, у мясцовасці сфарміраваліся і вялікія манастырскія могілкі. Аб месцы іх знаходжання дакладна не было вядома. Наслед навяла магіла жанчыны, жонкі свяшчэнніка. Яшчэ летась пра манастырскую царкву было нічога невядома, толькі рэдкія мясцовыя жыхары узгадвалі пра капліцу на могілках. Нават месца гэта не займалі пад пахаванні. Версія пацвердзілася сёлета падчас навуковай працы ў гістарычным архіве ва Львове. Таму і сталі шукаць на заросшым кавалку зямлі старажытныя падмуркі. Сталі праводзіць пошукі, расчышчаць хмызняк, шукаць старажытныя магілы, перасаджвалі дрэвы, пазбаўляліся ад кустоў. Зямлю літаральна пераворвалі рыдлёўкамі, выцягвалі карэнішча. Праца даволі цяжкая, найперш фізічна, але каманда валанцёраў разам працуе не адзін сезон, новічкоў амаль няма. Даже глядя на растения, которые там были насажены, мы находим аналогию с нашей местностью. Когда у нас здесь был фундамент старого храма 1914 года, здесь люди в память о этом храме посадили куст сирени. И на том месте мы тоже обнаружили множество сирени. Видимо, люди чтили это место и помнили о нем, но поскольку сменяется поколение за поколением, и, к сожалению, память это теряется. Пасля расчысткі пляцоўкі знайшлі адзін валун, затым іншы. Першая версія – надмагільныя камяні. Сталі расчышчаць далей і зразумелі, што гэта ўсё ж падмурак, ды не рэшткі, а суцэльны. Когда камни, валуны находятся близко друг от друга, очень близко, то, естественно, они представляет собой какое-то сооружение. При расчистке, когда вот одну стену начинаем расчищать, вторую где-то нашли, то это все ярко выделяется, и можно было сразу понять, то, что они, во-первых, очень близко друг к другу, во-вторых, соединены между собой какой-то смесью, то есть уже видно, что это было какое-то здание. Углыб фундамент дасягаў 1,5 метра, узводзілі досыць капітальны будынак, сродкаў не шкадавалі. Што цікава, у падмурку зусім не сустракаецца цэгла, выключна камяні і валуны. Значыць, будаўніцтва вялося ў перыяд, калі ў наваколлях не было цагельных заводаў, і гэты матэрыял быў недаступным. Падмурак складзены вельмі капітальна. На вапнавым растворы
разлічаны на стагоддзі, акуратна вельмі складзены. Зрубная канструкцыя, якая на ім стаяла, магла згараць, прыходзіць у ветхасць, ее маглі мяняць, но все гэта можна было ўзнаўляць на тым жа самым падмурку. Нават зараз на ім практычна можна паставіць зрубную канструкцыю, будзе новая часоўня. Найбольш магчымы час будаўніцтва капліцы 16 стагоддзя, час, калі быў кананізаваны Елісей Лаўрышаўскі. У дакументах манастыр двойчы называецца Лаўрай. Гэта перыяд найвышэйшага ўздыму праваслаўнага прытулку. У манастыра былі сродкі і сілы ўзводзіць капітальныя збудаванні. Это быў паўнацэнны храм, не капліца, не часоўня, а невялікая, але паўнацэнная царква, таму што праглядаюцца все яе часткі, пачынаючы ад ганка, таксама выкладзенага валунамі, прытвор, асноўная частка і, што самае галоўнае, алтарная частка, якая і адрознівае царкву ад каплицы. Эти валуны, они достаточно большие, то можно сделать такой вывод, то, что и глубоко уходит в землю, то можно сделать вывод, что стены были достаточно, то есть тоже высокими. Больше, чем за 2-3 метра. Конструкция должна была быть достаточно прочной, чтобы выдержать какие-то ветра, чтобы выдержать разные катаклизмы. Навуковая праца будзе весціся. Трэба высветліць, у гонар каго была асвячона капліца. Адна з версій святы Елісей. Аднак у дакументах, якія сёлета знойдзены ў гістарычным архіве Львова, значыцца, што галоўны абраз сакральнага будынка – ікона святой Варвары. Таму не выключана версія, што гэта была варварынская капліца. Справа ў тым, што ў гэтым жа самым дакуменце ёсць згадка яшчэ пра адну капліцу, аналагічную гэтай. Яна знаходзілася ў вёсцы Лычцы, недалёка адсюль. І апісанне ідзе спачатку гэтай капліцы. Пра Лычцы мы спачатку не думалі. Но калі мы раскапалі тут і ўбачылі, які тут сур'ёзны падмурак, то мы вырашылі на наступны сезон, як адну з задач, акрамя гэтай пляцоўкі, акрамя пляцоўкі ля царквы ў Лаўрышаве і самой царквы, запланаваць яшчэ абследаванне пляцоўкі ў Лычцах. У наступным сезоне гісторыка-пошукавы лагер плануе расчысціць яшчэ адзін участак старых могілак, мяркуюць знайсці гістарычныя пахаванні духоўных асоб. Не выключана, што манастыр на падмурку старажытнай капліцы час ад часу будзе праводзіць набажэнствы. Мы, в свою очередь, открываем еще одну страницу истории. И многим людям, которым не безразлична судьба своего народа, эта находка значимая. Я вообще надеюсь, что со временем мы откроем убедительную, откровенную историю о монастыре. Магчыма, на фундаменте старажытнай капліцы правядуць работы па кансервацыі, і месца стане яшчэ адным турыстычным аб'ектам на духоўнай карце Беларусі. А яшчэ рыхтуюцца дакументы, каб унесці яго ў спіс гістарычных помнікаў нашай краіны, як Успенская царква ў Лаўрышаве, узведзеная ў 1775. На той час гэта галоўны манастырскі храм. І сёння невядомыя імёны архітэктараў і будаўнікоў, аднак яе ўзводзілі не на новым месцы, а на падмурку папярэдняга храма, разбуранага ў 1650-м. Братыя манастыра знайшла пад падлогай ввогуле незразумелую частку падмурка фундамента, якая не адносіцца да існуючага храма. То есть яна асобна знаходзіцца, каменная кладка. І я мяркую, што гэта падмурак больш ранняга храма, на месца якога ўжо быў пабудаваны сучасны в 18 стагоддзі. І, канешне, гэта месца зноў жа было б цікава адкрыць, раскапаць і паглядзець, што гэта за падмурак. У манастырскім інвентары 1802 года, знойдзеным сёлета ў Львове, ідзе гаворка пра знакамітае Лаўрышаўскае Евангелие, якое выкарыстоўвалі падчас набажэнстваў. На пачатку 19 стагоддзя яно дакладна было ў манастырскай бібліятэцы. Адзін з самых старажытных манастыроў Беларусі, Лаўрышаўскі, як і стагоддзі таму, сёння з'яўляецца тым духоўным цэнтрам, які прыцягвае да сябе сотні вернікаў. На намоленыя вякамі землі Беларусі штогод прыязджаюць тысячы паломнікаў. Духоўны цэнтр, які яшчэ на пачатку нулявых ад вялікай зямлі быў адрэзаны Нёманам, драўлянага моста не было, і манахі вымушаны былі дабірацца да найбліжэйшага населенага пункта, пераадольваючы 25 кіламетраў. Сёння манастыр вядзе актыўную будаўнічую работу, паралельна ўзводзяцца сабор і капліцы. 4-я создается часовня. Это часовня преподобная Сергия Радонежский, она связана с событием этого года, 700-летием Новогрудской епархии. И мы хотели бы ее успеть в кульминационный момент завершить и предложить людям для поклонения.
Алея праваслаўных святынь будзе складацца з 33 капліц. У кожнай свая назва, і ў кожнай будзе знаходзіцца зямля са святых месцаў свету. Паралельна ідуць роспісы храма Купелі, у алтары якога захоўваюцца святыя мошчы, знойдзеныя летась падчас археалагічных раскопак. Монументальная живопись, она, во-первых, очень большая, ее нужно всегда видеть, и чтобы было видно со стороны, потому что когда человек, если ты смотришь маленькую картинку, ты, в принципе, там тебе сразу все понятно, там какая-то каллиграфия своего рода, а здесь должно быть основной какой-то момент, он должен сразу быть виден со стороны. Роспісы ў манастыры вядуцца не адзін год. Пры стварэнні абразоў на сценах ёсць свае асаблівасці. Тут замест палатна камень. Аднак і яго грунтуюць, наносяць папярэдні сюжэт эскіз алоўкам ці фарбай. Тая ж самая тэхніка, што і пры стварэнні невялікай карціны. Краски акриловые я беру, есть различные краски, в принципе, есть на минералах краски. Они удобны тем, что они, конечно, держатся хорошо на стене, их не надо ничем покрывать и останется надолго. Тут галоўнае царкоўны канон. Ад яго не адыходзяць ні ў службах, ні ў роспісах манастырскіх храмаў. Паралельна адраджаюць і гісторыю аднаго з найстарэйшых духоўных цэнтраў Беларусі. Літургіі і розныя царкоўныя таінствы праходзяць у акружэнні старажытных, намоленых вякамі абразоў.